Стала вядома дата чарговай, ужо 7-й інаўгурацыі Лукашэнкі. Афіцыйны ўступ дыктатара на прэзідэнцкую пасаду запланаваны на 25 сакавіка. Папярэдняя інаўгурацыя адбылася 23 верасня 2020 года ў разгар масавых пратэстаў пасля выбараў 9 жніўня. Мерапрыемства праводзілася ў абстаноўке поўнай сакрэтнасці, і на яго былі запрошаны толькі набліжаныя да Лукашэнкі людзі. 25 сакавіка будзе амаль 2 месяцы пасля так званых выбараў 25 году. Гэта самы позні тэрмін інаўгурацыі, магчымы паводле новай канстытуцыі. Такое доўгае чаканне не перашкодзіла Лукашэнку, яшчэ не прыведзенаму да прысягі, прызначыць новы ўрад і зладзіць афіцыйны візіт у Маскву, што яшчэ раз пацвярджае фіктыўнасць цырка пад назвай прэзідэнцкія выбары. Але чаму рэжым сёлета абраў менавіта гэтую дату для каранацыі Лукашэнкі? 25 сакавіка святкуецца Дзень волі, гадавіна абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі ў 1918 годзе. Афіцыйна гэтая дата ў Беларусі не адзначаецца, а ўсе падзеі і сімвалы, звязаныя з БНР, паслядоўна дэманізуюцца прапагандай і крыміналізуюцца рэжымам. Прызначэнне такой даты выглядае лагічным з пункту гледжання палітыкі перапісвання гісторыі. Рэжым выкрэслівае нязручных персанажаў і святы, навязваючы замест іх ідэалагічна правільныя. Вось і інаўгурацыя Лукашэнкі 25 сакавіка спроба падмяніць у беларускай свядомасці Дзень волі на чарговы дзень перамогі дыктатара з народнай падтрымкай нібыта 87%. Але 25 сакавіка для беларусаў усё роўна застанецца днём волі, які працягнуць адзначаць пад нацыянальным сцягам.